Китай стаў другім гандлёвым партнерам Беларусі пасля Рассеі. Для Лукашэнкі развіваць адносіны з Китаем стала ледзь не маніяй. Что такое встреча с Си Цзиньпинем и визит в Китай? Это будущее нашей страны. Сапраўды, за апошнія 10 год знешні гандаль таварамі Беларусі і Китая вырас амаль у 5 разоў. Зараз гэта больш за 8 мільярдаў 600 мільёнаў даляраў. Апошні раз з рабочым візітам у Кітаі Лукашенка быў роўна 2 гады таму, у 23-м годзе. Перад Новым годам ён анансаваў чарговы візіт. Але давайте разбярэмся, чаго хоча ад Китаю Лукашенка і навошта Китаю Беларусь. Китай стал вторым торгово-экономическим партнером Беларуси по объемам внешней торговли. Китай стал, я думаю, первым и ключевым поставщиком технологического оборудования, машины оборудования для Беларуси. Те, кто встречают в Варшаве на заходнем вокзале своих родных и близких, я думаю, видят, что беларускія транспартныя кампаніі полностью перешли на китайские автобусы. Гэта Павел Мацукевич, былы беларускі дыпламат, супрацоўнік Цэнтру новых ідэй. Ён сёння дапаможа нам зразумець, што адбываецца ў беларуска-кітайскіх адносінах. Згадка пра аўтобусы ды іншую тэхніку не выпадковая. Да 2020 году беларуская тэхніка шмат у чым камплектавалася з заходніх складнікаў. Але пасля ўвядзення санкцыяў усё змянілася. Белорусские БелАЗы, они комплектовались, например, американскими двигателями, немецкими двигателями. МАЗ комплектовался немецкими двигателями и многими другими западными запчастями. Да. Все это изготавливалось в цехах, оборудованных западным оборудованием. Да. Теперь поставщиком всего этого является Китай. Вся эта производственная линейка товаров Made in Belarus, она состоит из китайских комплектующих. И в этом смысле, конечно, Беларусь может быть уже интересна Китаю. За 2024 год Китай увёз тавараў з Беларусі на 1 мільярд 800 мільёнаў. Такія звесткі прыводзіць сайт MyFin са спасылкаю на кітайскую статыстыку. Годам раней сума была на 12,5% меншая. Тэарэтычна Кітай мог бы купіць усё, што прадукуе Беларусь, бо штогод гэтая краіна імпартуе прыкладна на 3 або 4 трыльёны даляраў прадукцыі. Але не ўсё туды ідзе, бо не ўсё вытрымлівае канкурэнцыю. Таму Беларусь усё яшчэ больш купляе ў Кітаі, чым прадае туды. Дарэчы, калі ў 90-х беларуска-кітайскі гандаль толькі пачынаўся, тады гандлёвы баланс быў акурат на карысць Беларусі. Але Кітай быў не той. Здесь плюс 5 часов и 7400 километров от Минска, но мосты наводим легко. Китайские компании поставляют в Беларусь транспортные сродки и комплектующие до их. Электронику, машины, абсталяванне, компьютеры, смартфоны, адзенне и абутак. Беларусь же экспартуе рапсовые алеи, замороженные курыные продукты, драўніну, мяса буйной рогатай жывёлы, цэлюлозу. Але на першым месцы калійныя ўгнаенні. Гэта традыцыйна ключавая пазіцыя кітайскага імпарту з Беларусі. Па выніках студзеня-снежня 2024 года за увоз беларускага калію Пекін заплаціў амаль 844 мільёны даляраў. Гэтая сума практычна палова таго, што Кітай набывае ў Беларусі. Нагадаю, цалкам беларускі імпарт у Кітай складае 1 мільярд 800 мільёнаў. Было б магчыма і больш. Але санкции, введенные западными странами в отношении Беларуси, в определенной степени негативно повлияли на экономическое сотрудничество между Китаем и Беларусью. Китайцы прытрымліваюцца правілаў і абмяжоўваюць гандаль з прадпрыемствамі, якія ўнесены ў санкцыйныя спісы. Але санкцыі – гэта вынік палітыкі рэжыму Лукашэнкі. Была б іншая палітыка, былі б іншыя лічбы гандлю. І не толькі з Кітаем. Але выбару ў Лукашэнкі не застаецца. Таму, як не дзіўна, менавіта Кітай, як кажа Мацукевич, стаў адной з ключавых краін, адносіны з якой дазваляюць казаць пра незалежнасць Беларусі. Это та страна, которая в очень решительный и важный для Лукашенко момент его международной изоляции, отказа от сотрудничества, от диалога с ним, поддержала его. Это та страна, которая, вопреки, так сказать, общей тенденции, в этот решительный для Лукашенко и важный момент подняла уровень дипломатических отношений с Беларусью. И это та страна, которая в этот, опять же, кризисный и важный для Лукашенко, опять-таки, момент приняла его с государственным визитом. Кітай стварае ў асобных сферах рэжымнае большага спрыяння для гандлю з Беларусю.
Там ёсць дзяржзамовы на тое, што прадукуецца ў Беларусі. Паміж Беларусію і Кітаем на сённяшні дзень функцыянуе 45 пабрацімскіх сувязяў, больш толькі з Расіяй. Гэта кажа пра развіццё на ўзроўні рэгіёнаў. Летась быў дасягнуты рэкорд па колькасці гандлёвых цягнікоў, адпраўленых на экспарт у Кітай. Але навошта Кітаю Беларусь? Такая б здавалася невялічкая краіна ў цэнтры Еўропы. Намёкі кітайцам рабіў и сам Лукашенко. Вы должны быть уверены, что там, в центре Европы, за 6500 километров отсюда, вы имеете плацдарм для продвижения своих интересов в Европе. Адным з такіх інтарэсаў для Китаю бясспрэчна з'яўляецца транзит у Европу, дзе Беларусь важная краіна, тлумачыць Павел Мацукевич. Именно китайский транзит позволяет и сегодня говорить о транзитной привлекательности Беларуси. Потому что он сохраняется, несмотря на кризисную ситуацию на границе, на конфликт между Беларусью и Польшей, несмотря на миграционный кризис и так далее. И он, более того, он растет, он развивается. Китай продолжает развивать те проекты, в которые он сильно вложился. Ну, вот, в частности, проект «Великий камень». Это, по признанию самих китайцев, крупнейшая зарубежная зона экономического развития Китая. То есть это самый крупный китайский индустриальный парк за рубежом. Калі ў 2020 годзе ў парку было зарэгістравана 68 рэзідэнтаў, то сёння іх ужо 140. З аб'ёмам заяўленых інвестыцый $1,5 мільярда і планамі па стварэнні больш за 15,5 тысяч новых працоўных месцаў. Пераважная частка кампаній з кітайскім капіталам. Як кажа Мацукевич, гэты парк таксама важны для Китаю як инструмент экспансии. Беларусь может быть точкой входа для Китая в Россию за счет, опять же, вот этого индустриального парка, большого индустриального парка, созданного под Минском. Да, у Китая с Россией свои хорошие, теплые отношения, ну почему бы не иметь какие-то дополнительные каналы, потому что этот дополнительный канал дает союзное государство. Пасля Новага году стало вядома, што улады Беларусі збіраюцца ўзяць ільготны крэдыт ад Китая. Праўда, не раскрываецца, пра якія аб'ёмы пазыкі гаворка і на якія мэты запрошваецца гэты крэдыт. Калі скласці ўсё вышэйпералічанае разам, то Павел Мацукевич прыходзіць да высновы, што для Беларусі ў цяперашніх умовах адносіны з Кітаем гэта пытанне захавання незалежнасці и суверенитету. Китай помогает, конечно, и Лукашенко, оказывая ему значимую политическую, экономическую поддержку, но Китай помогает и Белоруссии, очень сильно зависимой от России, вот, сохранять независимость и суверенитет. И что любопытно, это обязательство, которое Китай взял на себя еще в договоре об установлении дипотношений. Если вы посмотрите соглашение об установлении дипотношений, которое подписывала Беларусь с зарубежными странами, Китай — это единственная страна, где в соглашении, в данном случае Китай взял на себя обязательство поддерживать усилия Беларуси по укреплению независимости и суверенитета и, в принципе, выполняет эту задачу. Увосень мінулага года ў Менску адкрылі басейн, які спраектавалі і пабудавалі кітайцы з захаваннем тэхнічных патрабаванняў і крытэрыяў міжнароднай федэрацыі плавання. Лукашенко расплываўся у падзяках. Китай пообещал, Китай сделал. Вот это дисциплина. Это нам пример. Сказано, сделано. І ў гэтым басейне пад назвай Беларусь Кітай адчувае сябе як рыба ў вадзе.